Я дасылаю вітанне ўсім, хто выпадкова ці наўмысна вырашыў скласці нам кампанію на шляху наперад у мінулае. Сёння пераадольваем час і прастору, рушым у Пінскі раён. Ну вось мы і на месцы. Цудоўнае гэтае месца называецца Дабраслаўка. Чаму, я абавязкова даведаюся. А яшчэ наперадзе шмат цікавага. Дима, добрый день, как ты меня слышишь? Все хорошо, вас слышу прекрасно. Отлично. И у нас сегодня с тобой прекрасная песня. Я считаю, что твой замечательный баритон, как нельзя кстати, к этой песне. Если у тебя будут какие-то свои пожелания по этой песне, то я с удовольствием их выслушаю и приму к сведению. Ты уже слушал фонограмму, которую я сделал. Ты, наверное, понял, в каком направлении я веду, поэтому, мне кажется, ты смог бы поддержать это направление и вписаться в эту песню своим хорошим голосом. Спасибо большое, да, за комплимент. Я вас понял, конечно, прекрасно. Слышал фонограмму, и сейчас попробуем с вами очень круто все сделать. Отлично. Тогда начинаем. Попробуем. За белым березничком молодица жита жала. Праз пэўны час мы сустракаемся ўжо тут, у мінскай студыі гуказапісу. Разам будзем назіраць за нашай вандроўкай на Піншчыну і паралельна ствараць новае аблічча для даўнішняй народнай песні. Гэтым у прыватнасці і зоймуцца кампазітар Сергей Сухамлін і спявак Дмітрый Нікітін. Спярша традыцыйна візітоўка выканаўцы. Дмітрый Нікітін у 2017-м скончыў Беларускі нацыянальны тэхнічны універсітэт, атрымлівае другую адукацыю ў Беларускім дзяржаўным універсітэце культуры і мастацтва. Лаўрэат конкурсу маладых выканаўцаў эстраднай песні фестывалю «Маладзечна-2015». Пераможца мінскага гарадскога конкурсу «Трыумф года». Фіналіст конкурсаў «Моладзь за саюзную дзяржаву», «Віцебск 2018», дыпламант радыёконкурсу «Маладыя таленты Беларусі».
Сонечка, де ж твоя нивка? Вже ноги стомилі. Года, жоночки ж моя нивка. Ох, і гітару ж ти зайняла, попожнем ми. Зажала б сама, а так позвала всю вулицю. Да хай буде всім весело, хай усі чують, що в мані тепер зажинки. На Яна зажала, на Петра напекла, а на Бориса вже їж хоч розпорися. Петрець офігенний святець, а на Ілью повну піч хліба налью. О, налью, кажуть, Ілля і наробить гнилья, як не прибрати. Не переживайте, до Іллі то зерно то буде в колоси, а після Іллі ж на землі треба зажинати. Треба. Пошлі Боже силку, да на нашу нивку, щоб Господь Бог помог добре жито жати, да його в здоров'ї споживати. Ой, Боженька, благослови. Отче наш, и же еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси на земли. Хлеб нас насущный дашь нам днесь. Господи, приступи, поможи, благослови зажати, жати і споживати кожну годиночку. Пра тое, адкуль пайшла назва вёскі Добраслаўка, мне распавялі такую легенду. Неяк па тутэйшым гасцінцы ехала Кацярына II, і раптам у яе брычцы зламалася кола. Дзякуй Богу, што жыў у гэтых мясцінах каваль-умелец Слаўка. Ён хуценька ўсё адрамантаваў, а ад грошай адмовіўся, папрасіўшы толькі глыток вады. Тады загадала імператрыца пасадзіць ля дарогі 3 дубы ў гонар майстра і пабудаваць царкву, а паселішча назваць Добраслаўка, каб ішла па наваколлі пра вёску добрая слава. За білим березничком молодиця жито жало, молодиця жито жало, порозородиться хвала. Прийшла к їй медведиця, помагай Бог молодиця. Прийшла тобі помагати, дай дитину колихати. Ой, диви, медведиця, іди ти в добро, вонько, іди ти в добро, вонько, возьми в батька коровонько. Бо батько бонди не дав, а свекровка доганяє, а свекровка доганяє, дає з хати виганяє. З Добраслаўкі вяртаемся ў студыю гуказапісу. Асобна адзначыў, што ў народзе прымаўлялі, якія зажынкі, такія і дажынкі. Зажынаць мусіла старэйшая жанчына і, як было прынята гаварыць, чыстая. У нас тут тым часам распачалася сумленная праца над народнай песняй. Завітаем да Сергея Сухамліна і Дмітрыя Нікіціна. Молодица жита жала, у разору дитя клала. Хорошо, Дима, спасибо. Давай остановимся. Ты поешь только первые строчки, а «Помогай Бог» поют бэк-вокалисты. Да. И поэтому давай с этой точки зрения проработаем припев. Сейчас спой, пожалуйста, первый куплет, сразу не напирай на него. Первый куплет и припев. Поехали. За белым березничком Твоя ж нуда, Боже,
хочу поставити десятину. Еще одно наверх. Так, так, так. Еще одно с этой стороны, Алла, поставь. І що ставиш? Держай. Нагадаю, што гэтым разам мы ў вёсцы Дабраслаўка Пінскага раёна. Гэта даўнішняя ўласнасць князёў друцкіх любецкіх. Пасля друцкіх любецкіх маёмасць да 1878 года належала Бутрымовічам, пасля графу Дажэльке. Пазней тут уладарылі Хамянтоўскія, якім належаў і фальварак Чорны Прыбок. У вёсцы працаваў млын Завадскага. Хто годував жито, хто сіяв, хто пахав. Нашому господару треба гетось снопок дати. Дай Боже, щоб другого года дождали. Дай нас знов на зажинки позвали. Дай Боже. Дай Боже. А я гетий снопок, да поставлю под образок, хай на покуті стоїть, да дай Боже другого году дождати, да ліпшого нажати. Дай Боже, дай Боже. Ну раз уже така вже зробили роботу, то давайте будемо справляти зажинки. А я ж усю ніч не спала, да всякі гостинці ж готувала. У нас тепер зажиночки, принесете гарелочки, біле сирда на тарелку, а червона на гарелку. Де сидіти? Наготовала, дай сало, дай гурки є. Бери, хозяин, мясо поріж, да сало поріж. Дарэчы, зажынаць пачыналі ў суботу, аўторак ці чацвер. Нажаўшы ўсім мірам бабку, паставіўшы 9 снапоў, садзіліся на жніўнай паласе паабедаць. Бралі на поле хлеб, соль, яйкі, сыр альбо сала і частаваліся. Мы са свайго боку прапануем вам духоўна падсілкавацца, завітаўшы ў студыю да Сергея Сухамліна і Дмітрия Нікіціна. А пасля вернемся ў Дабраслаўку. Молодицы помагати, и дятину колыхати. Ваня, поставь здесь метку. Дима, спасибо. Мы записали, только у меня к тебе одна просьба. Не растягивай вот крайние звуки, они не должны быть дольше, чем, скажем, чем такт. Сергей, я предлагаю в бридже здесь делать вокал пачками. Да, отлично. Мне нравится эта идея. Хорошо, тогда давай часть вокала споешь ты, часть спою я, и у нас получится достаточно оригинально. Но сейчас мы перепишем бридж тогда. Бо батька бомбиня дав, а свекровка доганяє.
мы по-ранейшаму ў вёсцы Дабраслаўка Пінскага района. У сярэдзіне 18 стагоддзя тут была пабудаваная грэка-каталіцкая траецкая царква. Фундавалі будаўніцтва уніяцкага храма акурат колішнія ўладальнікі, князі Друцкія, Любецкія. У 1795 годзе пры Ясафаце Ваўчковічы з уніяцтва ў хрысціянства перайшлі 343 мужчыны і 351 жанчына. Траецкая царква ў Дабраслаўцы з'яўляецца гісторыка-культурнай каштоўнасцю. Ой, жіночки, ну пожалі, поспівали. То давайте ще погуляємо. У зайчика, як ніколи в нас гуляли. Співайте, а я буду скакати. Богородицечка розцвітає, за городом зайчик чепирає. Щоб я такі ножки мала, то б я теж чепирала, як той зайчик чепирайчик чепирає, чепирає. Ой, вистачила! Молодець! І ти, Мар'яночка, дайте я попробую. Ти, Маруся, ти теж попробуй. Богороді гречка розцвітає, за городом зайчик чепирає. Щоб я такі ножки мала, то б я теж чепирала, як той зайчик чепирайчик чепирає. І наробилася, і спілася. Треба втомилася, жито жала, втомилася. Ой, що й добре. Так, то в нас доброго польоту тобі, дорогая. Давайте, пошивайте, я вам покажу, як треба. Гречка розцвітає, за городом зайчик чепирає. Щоб я такі ножки мала, щоб я теж чепирала, як той зайчик чепирайчик чепирає, чепирає. Молодець, молодець. На праточку брала, на вербочку знала, поможи мені, пані Боже, що собі думала. Поможи мені, пані Боже, що собі думала. Поможи мені, пані Боже, що собі думала. Я ж собі думала, хлопця молодого, а мене отдалі, ззаді до старого. А мене отдалі, ззаді до старого. А мене отдалі, ззаді до старого. А я сказали, то мені так казали, щоб я діда шанувала, ох, як молодого. Щоб я діда шанувала, ох, як молодого. Щоб я діда шанувала, ох, як молодого. Шаную, шанувати мушу, поможи мені, пані Боже, возьми на душу. Поможи мені, пані Боже, возьми діда душу. Поможи мені, пані Боже, возьми діда душу. Возьми діда душу, дай повість на грошу, буду стару знати, як молодий брати. Буде старий знати, як молодий брати. Буде старий знати, як молодий брати. На вербочку клала, на вербочку клала. Поможи мені, пані Боже, що собі думала. Поможи мені, пані Боже, що собі думала. Як бачыце, народ у нас нястомны. У волю папрацаваўшы на ніве, удзельніцы народнага фальклорна-этнаграфічнага калектыву «Дабраславачка» паказалі нам, у якія гульні некалі гулялі на вёсках. Мы ж давайте паглядзім, ці лёгка ідзе працэс запісу даўнішняе песні у Сергея Сухамліна і Дмітрия Нікіціна. Молодицы помагати, о, дятину колыхати. Сергей, может быть, у тебя есть предложение, как мне сделать коду по характеру? Может, ее погромче или чуть медленнее начать? Как? Хорошо, у нас после бриджа достаточно там активно продолжается музыкальное оформление, поэтому, мне кажется, не стоит опускаться здесь. Нужно вот именно на той энергетике, на которой был бридж, и заканчивать песню. Да, отличное предложение, да, я думаю. Пришла к ёй медведица. Хорошо, не удлиняй ноты. Молодицы помагати.
Молодиці помагати, дитятину колихати. Отлично, спасибо, Дима, мы закончили. Все получилось именно так, как и нужно было. Я думаю, всем это понравится. Спасибо огромное, Сергей. Спасибо. Вось так мы з вами цудоўна і, галоўнае, плённа бавілі час. Зладзілі зажынкі ў дабраслаўцы ды стварылі для даўнішняй песні новае сучаснае аздабленне. Цяпер ацэньваем вынік працы Сергея Сухамліна і Дмітрыя Нікіціна. Слухаем «За белым бярэзнічкам». Я ж прызначаю сустрэчу праз тыдзень. Завітвайце, буду чакаць. За белым березничка молодица жито жала, молодица жито жала, у разору дитя клала. Молодица жито жала, у разору дитя клала. Пришла к ёй медведица, молодицы помагати, каб дятину колыхати, помагати колыхати. Пойди ты, медведица, иди ты в Дуброваньку, иди ты в Дуброваньку, возьми у батьки корованьку, иди ты в Дуброваньку, возьми у батьки корованьку. Пришла к ёй медведица, помагати, каб дятину колыхати, помагати колыхати. А батька бонды не дал, а свекруха догоняет, а свекруха догоняет, ты из хаты выгоняет. Пришла к ёй медведь.